Чаму мы сталі занудамі і чаму людзі сярэднявечча малявалі ўвесь гэты трэш побач з малітвамі? Гэта маржыналіі, гэта малюнкі на палях сярэднявечных кніжак з малітвамі. Гэтыя малюнкі не маюць амаль ніякага дачынення да тэксту, ну а адзін з любімых сюжэтаў людзей сярэднявечча ў гэтых маржыналіях гэта былі кролікі, якія так жорстка помсціліся паляўнічым і паляўнічым сабак. І маржыналі з розных старонак яны стваралі сабой такі сабе комікс. І гэта такі топ-узровень камедыі таго часу, бо іх дужа смяшыла тэма такога перагорнутага свету. Ну і калі такая палахлівая істота, на якой усе тады палявалі, кролік бярэ меч і ідзе помсціць паляўнічаму, гэта прям разрыў шаблону дужа смешна. Ну і навошта ў кнігах з малітвамі патрэбныя мемы? Ну бо ведаеце, тут напісаныя там пра рэчы, якія там папа рымскі сказаў, пра катаванне Ісуса там, і тут побач заяц, які весела так распраўляецца з паляўнічым сабакам. Увогуле, чалавек сярэднявечча ніколі не быў занудай. Яны дужа спакойна сумяшчалі дурное, смешнае з высокім заўжды. Другі прыклад тут гэта гаргуліі. Мы ніколі не дазнаемся, чаму на самой справе гэтыя людзі сярэднявечча хацелі розны такі трэш размяшчаць у такіх сакральных месцах. Але гэта таксама сведчыць пра такую каласальную творчую волю, якую шмат хто з гэтых людзей меў. Бо няма ніякіх сведчанняў таго, што гаргуліяў якім чынам закладалі ў праект іхні выгляд. То бок чалавеку давалі блок каменя, і ён выточваў гэтых гаргуліяў. І тое ж самае тычыцца маржыналіяў, бо іх маляваў чалавек, які перапісваў кнігу, хутчэй за ўсё. І гэты чалавек, які перапісваў кнігу, хутчэй за ўсё дзеля таго, каб не здурэць, а можа дзеля таго, каб ягоны чытач не здурэў, проста вырашаў, што да гэтых сюжэтаў, якія, дарэчы, заўжды маляваліся сур'ёзна, біблейскія сюжэты, што побач з імі трэба намаляваць нешта такое вясёлае, скажем так. Вы павінны разумець, што і сабор, і гаргулія асобна, і, адпаведна, кніга, і асобна вось гэты малюнак, усё, што пайшло, каб яго стварыць, гэта ўсё дужа каштоўныя рэчы ў той час. Уявіце, што на звычайнай будове нехта вырашыў бы проста дадаць нейкую брэдоту да гэтага вышуканага праекта, які яму даў архітэктар, або што вы, калі робіце праект для буйной карпорацыі, устаўляйце туды свой улюбёны мем. Ну, чалавек сярэднявечча мог сабе такое дазволіць. Мы, хутчэй за ўсё, не.